Вітаю, сябры! Вы на канале Відзіку, мікрафон Арудзі, і значыць час для гульнявых навін. Сёння мы пазнаёмімся з беларускай гульнёй, у якую фінансава ўклаўся сам Роналду. Шмат падрабязнасцяў чацвёртай часткі Dragon Age, рэмейк старога добрага квеста і, канешне, рэлізы тыдня. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтара. Пагналі! Выпуск пачынаем з непастаяннай рубрыкі «Трымай нашых». Беларуская студыя Strikers Inc., хоць і заснаваная па-за межамі краіны, стварае новы бясплатны футбольны сімулятар UFL. Аўтары распавялі, што геймеры змогуць рабіць уласныя футбольныя клубы з больш чым 65 тысяч ліцэнзаваных футбалістаў, каб спаборнічаць з іншымі геймерамі па ўсім свеце. Відавочна, гэта аналаг хітовага рэжыму Ultimate Team з серыі гульняў ФК, былой FIFA. Навінка ствараецца на Unreal Engine, праўда, на жаль, пакуль толькі для PlayStation і Xbox, а на ПК, калі з'явіцца, дык не ў бліжэйшы год. А над сімулятарам працуюць з 2016-го. Дырэктар кампаніі распавёў, што UFL павінна зрабіць рэвалюцыю ў жанры футбольных сімулятараў, паколькі адзіны вырашальны фактар поспеху на полі – скіл гульца. Ад вядомай FIFA яны ўзялі ключавую фішку са стварэннем унікальнай каманды, сабранай з футбалістаў розных клубаў. Ну а падыход да рэалістычнай фізікі мяча, інерцыю футбалістаў і мноства анімацый адсылае да eFootball. Таксама існуюць сапраўдныя амбасадары гульні, імі сталі Кевін Дэ Брюйне, Лукаку, Фірміна і Зінченка. У праект уклалася пэўная колькасць бізнесменаў, сярод якіх не больш не менш, а сам Крыштыяну Роналду, пра што ён сціпла адзначыў. Я вельмі рады быць часткай гэтага праекта, паколькі UFL можа стаць новым відам футбольных гульняў. Што вельмі важна, у праекце прысутнічаюць і беларуская агучка, і беларускі інтэрфейс, за што распрацоўшчыкам, канешне, вялікі дзякуй. 7 па 9 чэрвеня праводзілася адкрытае бета-тэсціраванне, і ўжо ў першы дзень па ўсім свеце UFL устанавілі сабе больш чым 1 мільён чалавек, а пад канец тэста гэта лічба дасягнула амаль 2. Уяўляю, якія былі бы паказчыкі, калі б далучылася і ПК-шляхта. Дзякуй супрацоўнікам Strikers, Максіму і Віктару за адкрытасць і за адказы на пытанні па гульні. Чакаем праект пакуль толькі на кансолях, дата выхаду невядома. Адбыўся паказ 20-хвіліннага геймплейнага роліка Dragon Age The Whale Guard. Нам паказалі даследаванні некалькіх лакацый, дыялогавую сістэму, кат-сцэны і шматлікія бітвы. Таксама ў відэа прадэманстравалі бітву з дэманам ганарыстасці і сустрэчу з Соласам. Падчас дынамічных боек персанаж выкарыстоўвае розныя здольнасці, у тым ліку праз меню паўзы. У студыі BioWare адзначылі, што геймплейнае відэа не змяшчае спойлераў. У роліку паказалі праходжанне сцэн з самага пачатку гульні. Геймер зможа стварыць свайго персанажа, выбраўшы адну з 6 фракцый, кожная з якіх мае глыбокі карані па ўсім тэдасе. Узгадваюцца антыванскія крумкачы, ценявыя цмокі і шэрая варта. Таксама будуць даступны 7 сапартыйцаў, з якімі, зразумела, можна будзе завесці раман. У новай частцы вернецца інквізітар з Dragon Age Inquisition, і гульцы змогуць наладзіць яму знешнасць, а таксама прыняць некалькі важных для гісторыі рашэнняў, і падобна, што гульцоў чакае вяртанне на глыбінныя сцежкі. Каб перанесці захоўванні з першых 2 частак Dragon Age у Dragon Age Inquisition, гульцам даводзілася ствараць свой файл стану свету на сайце Dragon Age Keep, выбіраючы ўсе ключавыя рашэнні. Аднак The Whale Guard ён не патрэбен. Як патлумачыла BioWare, на гэты раз функцыі Keep фактычна перанеслі ў рэдактар персанажа ўнутры гульні. У наступную Dragon Age можна гуляць цалкам офлайн, і ў ёй няма мікратранзакцый. Журналістам атрымалася памацаць гадзіннае дэма і на падставе гэтага зрабіць нейкія высновы. Па іх словах, там вельмі неблагі рэдактар персанажа, дзе можна наладзіць ледзь не памер ягадзец. Выбар героя па 5 катэгорыях, тыпу раса, фракцыя, паходжання, 3 класы і 3 спецыялізацыі ў кожным з іх. Таксама існуе паслядоўнае ўжыванне пэўных здольнасцяў для перавагі на полі бою. Напрыклад, адна атака сцягвае ворагаў разам, іншая запавольвае час, а трэця наносіць урон з вялікім радыусам. Паўза адчувалася варыянтам для гульцоў, якія жадаюць больш тактычнага падыходу. Кампаньёнаў можна будзе наладзіць такім чынам, каб яны выконвалі пэўную функцыю. Напрыклад, змагаліся з канкрэтнымі тыпамі ворагаў, падтрымлівалі і лячылі або сумяшчалі розныя ролі. Спадзяюся, наладжванне ў гэтай частцы будзе больш разнастайным, чым кастрыраванне
адаптыраваная версія ў Inquisition. Да гэтага ўсяго некалькі здольнасцяў можна будзе замацаваць у маленькім меню ў ніжняй частцы экрана. У гульні таксама маюцца пэўныя сістэмы рэсурсаў класаў, якія даюць доступ да дзеянняў на адлегласці. Так, да прыкладу, разбойнік можа страляць ад сцягна, а воін кідаць шчыт у ворагаў. Праходжанне гульні заснавана на місіях. Будуць узроўні, якія запатрабуюць больш дбайнага даследавання з альтэрнатыўнымі сцежкамі, загадкамі, сакрэтамі і іншым дадатковым кантэнтам. Зноў жа спадзяюся, што пад дадатковым кантэнтам не маецца на ўвазе пыласосванне лакацый на прадмет мільярда рэсурсаў. У гульні можна будзе страціць некаторых персанажаў, імаверна смерць праз пэўнае развіццё сюжэта, ну і проста сыход з атрада. Еўрагеймер адзначыў, што дакладная прырода Dragon Age The Veilguard застаецца імглістай. Адсутнічае шырэйшы кантэкст, а дэмаверсія відавочна моцна заскрыптаваная. А журналіст ПК Геймер быў яшчэ менш аптымістычны. Яму здаецца, што фэнтэзійная ролевая гульня — гэта менавіта фэнтэзійная гульня, а не ролевая. Можа, РПГ хаваецца дзесьці ў сярэдзіне, але пакуль не зусім бачна. Рэліз Dragon Age The Veilguard адбудзецца ў восень 2024 на 3 асноўных платформах. Дакладную дату выхаду гульні пакуль не аб'явілі. Старонка Steam у Беларусі, на жаль, недаступна. Нядаўна адбыўся анонс чарговай часткі знакамітай серыі гістарычных стратэгій Anno 117 Pax Romana. У кожнай частцы серыі сумалічба ў назве дае 9, і Anno 117 не з'яўляецца выключэннем. Але на выбар 117 года нашай эры паўплывала і тое, што ён прыйшоўся на пік росквіту Рымскай імперыі. У гэтым годзе яе ўзначаліў Адрыян, адзін з добрых імператараў. На момант рэліза Anno 117 не параўнаецца па маштабах з Anno 1800, паколькі тая ўжо 5 гадоў атрымлівае абнаўленні і дадаткі. Аднак канчатковая мэта аўтараў перасягнуць папярэдніцу і вывесці серыю на шырэйшую аўдыторыю, пры гэтым не спрашчаючы механікі геймплея. На старце нам будуць прадстаўлены 2 рэгіёны на выбар. Першым стане рымскі Лацыё, які дэманструе пік развіцця імперыі і прапануе больш спакойны пачатак гульні. Другім рэгіёнам стане брытанскі Альбіён, жартам названы найгоршым кашмарам кожнага цывілізаванага рымляніна. Яго ўпадабаюць гульцы, што шукаюць сабе больш складаныя выпрабаванні. Pax Romana — першая гульня серыі, якая распрацоўваецца паралельна для ПК і кансоляў. Распрацоўшчыкі, аднак, запэўніваюць, што рэліз на ПК па-ранейшаму застаецца прыярытэтным. Акрамя таго, аўтары маюць намеры ўдзяліць увагу дыпламатыі больш, чым у папярэдніх частках. Гульня павінна выйсці ў 2025 годзе на 3 асноўных платформах. ПК-версія спачатку будзе даступна толькі ў крамах Ubisoft і Epic Games Store. Старонка ў Беларусі, на жаль, недаступна. Obsidian падзялілася свежым гульнявым працэсам Evolved, у якім паказалі рэгіён Emerald Stair, варыянтнасць праходжання заданняў, партыйны лагер і шматлікае іншае. Гулец пападае ў лакацыю на даволі раннім этапе, як і ў іншых рэгіёнах, мясцовая атмасфера істотна мяняецца праз дынамічны цыкл дня і ночы. У Emerald Stair размяшчаецца анклаў анімансераў, якія займаюцца вывучэннем сутнасці душ. Адна з анімансераў, Яцлі, стане нашым кампаньёнам. Па ходзе праходжання нам таксама дэманструюць паці-кэмп, своеасаблівы хаб, дзе можна ўзяць перадышку, пагутарыць са сваімі напарнікамі і абнавіць рыштунак. Што да паляпшэння сваіх навыкаў і здольнасцяў, то гэтым можна заняцца ў любы гульнявы момант. На пэўных этапах падвышэння ўзроўню можна палепшыць атрыбуты, а ўж на кожным этапе можна выбраць новую здольнасць. Распрацоўшчыкі адзначылі, што жадалі даць гульцу як мага больш розных магчымасцяў для стварэння варыянтнасці ў баі і даследаванні. Галоўны герой Evolved багападобны, і гэта адбіваецца на яго знешнасці, што таксама будзе даступна для кастамізацыі. Навакольныя персанажы чакана будуць рэагаваць і на гэтую асаблівасць. Evolved павінна выйсці ў гэтым годзе на ПК і Xbox, уключаючы Game Pass. Obsidian можа планаваць рэліз на лістапад. Старонка Steam у Беларусі даступна.
The Forever Winter – змрочны кааператыўны баявік для чацвярых, пра які мы ўжо не раз згадывалі, абзавёўся новым аглядным відэа. Хоць гэта дэбютны праект студыі Фандох, выглядае ён багата і перспектыўна. Дзеянне гульні адбываецца ў недалёкай будучыні, дзе варагуючыя арміі абгладжваюць косткі нашай некалі цудоўнай зямлі. Ваш персанаж – выжывальшчык, які адпраўляецца ў небяспечныя вылазкі за рэсурсамі. Вы сутыкнецеся з машынамі і удасканаленымі людзьмі. Праціўнікі лепш узброены, іх больш, і нават да дробных сутычак трэба ставіцца сур'ёзна. Па словах распрацоўшчыкаў, страляць ва ўсё, што рухаецца, дрэнная ідэя. Забівайце толькі тых, каго здолееце абабраць, не аддаўшы Богу душу. Кожны стрэл можа прыцягнуць непажаданую увагу. Пасля чарговай місіі вяртаемся ў падземнае сховішча, якое насяляюць і іншыя выжыўшыя, уключаючы гандляроў і наймітаў. Апроч усяго, тут ветэраны могуць ахвяраваць рэчы пачаткоўцам. Перад выхадам на паверхню трэба браць заказ. Працу выдаюць варагуючыя фракцыі, дапамагаючы якім вы ўплываеце на баланс сіл. Калі адзін з бакоў захопіць сектар, там будуць з'яўляцца больш магутныя атрады. Заданні бываюць розныя, у тым ліку збор пазык, сабатаж і забойствы. Касцюм выжывальшчыка падзелены на зменныя модулі, дазваляецца устанавіць узмацняльнікі скачкоў, турэлі ці, напрыклад, сканер для выведкі. Зброю таксама можна паляпшаць і мадыфікаваць. Але чым больш рэштунку вы возьмеце, тым менш застанецца месца для здабычы. Калі атрымаецца адшукаць што-небудзь каштоўнае, на нас могуць нацкаваць боса, перамагчы яго няпроста, нават пражыўшыся якаснай экіпіроўкай. Чакаецца толькі на ПК, дата выхаду невядома, старонка Steam у Беларусі даступна. Гульню ад распрацоўшчыка-адзіночкі, над якой ён працаваў 7 гадоў, выдасць Steam 17. Дзеянне сурвайвал-хоррор Conscript разгорнецца ў 1916 годзе на палях Першай сусветнай вайны. Сюжэт гульні раскажа пра французскага салдата, які спрабуе шукаць свайго брата, што прапаў без вестак падчас бітвы пры Вердэне. Галоўнаму герою трэба прабірацца па цёмных звілістых траншеях, здабываць каштоўныя рэсурсы, вырашаць галаваломкі і змагацца з ворагамі ў разлютаваных сутычках. У хорары будзе некалькі канцовак, а таксама магчымасць выкарыстоўваць дадатковыя касцюмы і зброю. Над Conscript у адзіночку працуе адзін чалавек, ён пачаў вытворчасць у 2017. Геймдызайнер неаднаразова казаў, што пры працы над апавяданнем, дызайнам і атмасферай шмат у чым натхняўся першымі часткамі Resident Evil і Silent Hill. Рэліз Conscript адбудзецца ўжо 23 ліпеня на асноўных платформах і Nintendo Switch. У Беларусі, на жаль, недаступна, у Польшчы 92 злотых. Amazon The Explorer's Legacy – абноўленая версія прыгодніцкай гульні 99-го года з такой же назвай. Парыжская студыя Microids, якая займаецца рэстаўрацыяй тварэння Бенуа Сокаля, апублікавала сюжэтны трэйлер і звузіла акно рэліза да кастрычніка. Ролік перанясе гледачоў у лацінаамерыканскі край Амерзон праз аповед вандроўкі Александра Валенбуа. Стары звярнуўся да журналіста, чыя роля дастанецца гульцам, каб той выправіў яго памылку мінулага і вярнуў каштоўнае яйка белай птушкі на радзіму. Падчас адказнай місіі рэпарцёр адкрые для сябе цудоўны і адначасова з гэтым небяспечны свет Амерзон. Аўтары рэмейку абяцаюць падцягнуць графіку, палепшыць старыя галаваломкі і дадаць новыя, захаваць арыгінальны сцэнарый, дапоўніўшы яго свежымі асаблівасцямі і ўвесці каларытных персанажаў з глыбокімі перадгісторыямі. Amazon The Explorer's Legacy рыхтуецца для ПК, PlayStation 5 і Xbox. Старонка ў Steam Беларусі даступна. Дарэчы, там жа можна пагуляць і ў арыгінал 99-го за $13. Для Польшчы 60 злотых. Кошт на рэмейк пакуль невядомы. Ну а цяпер пройдземся па чаканых рэлізах гэтага тыдня. Выходзіць жах Still Wakes the Deep. Галоўны герой звычайны рабочы на марской буравой платформе, якая аказалася адрэзана ад знешняга свету ў выніку моцнага шторму. Але не толькі сіла стыхіі пагражае супрацоўнікам. Невядомы жах тоіцца ў глыбіні і пачынае збіраць сваё крывавае жніво. Ваша задача выжыць самому і па магчымасці выратаваць іншых членаў каманды. Зрабіць гэта будзе няпроста, у протаганіста
няма ні зброі, ні звышздольнасцяў, толькі надзея на ўласную кемлівасць і моцныя рукі. Чакаем на асноўных платформах 18 чэрвеня ў аўторак. Старонка Steam у Беларусі даступна. Нарэшце выходзіць буйное DLC да Elden Ring. Дзеянне Shadow of the Earth 3 разгорнецца ў лакацыі зямлі ценяў, дзе для гульцоў падрыхтаваны новыя таямніцы. У дадатку нас чакаюць бітвы з унікальнымі ворагамі і босамі, уключаючы аналаг найскладанейшай бітвы з маленей, а таксама мноства іншага контенту, напрыклад, адных толькі груп зброі стане больш на 8. Па словах распрацоўшчыкаў, DLC дастаткова складаная, таму яны рэкамендуюць адпраўляцца ў землі ценяў бліжэй да фіналу праходжання, ўжо набраўшыся вопыту. Цікавы момант, што для таго, каб прайсці на новай лакацыі, трэба перамагчы аднаго боса з арыгіналу – Мога. Па статыстыцы гэта зрабілі толькі 40% геймераў, так што самы час узяцца за падрыхтоўку да працягу, тым болей, што ветэраны гульні па ўсім свеце зараз дапамагаюць іншым у онлайне перамагчы гэтага не самага прыемнага саперніка. Выходзіць гэты дадатак 20 чэрвеня ў чацвер. У Беларусі заважыць $26, Польшча 170 злотых. І апошняе, таксама найвялікшае дапаўненне на гэты момант да стратэгіі Вікторыя – Sphere of Influence. DLC у асноўным сфокусавана на знешняй палітыцы, з'явіцца больш магчымасцяў для таго, каб устаўляць палкі ў колы канкурэнтам, выпампоўваць рэсурсы з васалаў і дамаўляцца з саюзнікамі. Нямала ўвагі абяцаюць надаць вялікай гульні, маштабнаму геапалітычнаму саперніцтву Вялікабрытаніі і Расіі за панаванне ў Цэнтральнай Азіі. Нас чакаюць унікальныя для рэгіёну падзеі, пункты цікавасці і рашэнні. Выходзіць 24 чэрвеня ў наступны панядзелак. У Беларусі можна набыць за $20, Польшча 139 злотых. На гэтым усё. Дзякуй за ўвагу. Не забывайце націскаць лайки, падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі контенту і аўтара. Падпісвайцеся на відзік і праглядайце асноўнае размоўна-гікаўскае шоу на канале. Асаблівая падзяка ад усяго сэрца спонсарам з Patreon і YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная, і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!